Кніга прарока Ісаі, раздзел 20. У год, у які ўвайшоў Тартан у Азот, калі паслаў яго Саргон цар асірыйцаў, і ваяваў ён супраць Азота і здабыў яго, а ў гэты самы час прамовіў Господ да Ісаі сына Амоса, кажучы: «Ідзі, развяжы зрэбніцу са сцёгнаў тваіх, здымі таксама сандалі з ног тваіх». І зрабіў ён так, ходзячы голы і босы. І сказаў Господ: «Як слуга мой Ісая хадзіў голы і босы 3 гады на знак і дзіўны сімвал адносна Егіпта і Этыёпіі, так цар асірыйцаў павядзе палонных з Егіпта і бежанцаў з Этыёпіі, маладых і старых, голых і босых, і з голымі сцёгнамі на ганьбу Егіпта. І спалохаюцца і засаромеюцца дзеля Этыёпіі надзеі сваёй, ды дзеля Егіпта славы сваёй. І скажа ў той дзень жыхар гэтага марскога ўзбярэжжа: вось, гэта была надзея наша, да якой мы звярталіся па дапамогу, каб вызваліцца ад цара асірыйцаў. Як жа зможам мы ўратавацца?